1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ой, Лесик, старайся. Кася, Лесик, програма почалася. Ой, Ой. Доброго ранку, усім салют. рада вітати вас у нашому доброранку. Ми почали нашу раніцу з зарядки. Тое ж саме раєм робіть кожну раніцу і нашим глядачам. Тільки я люблю, каб практикування були не тільки корисними, але й веселими. Веселая зарядка створить настрой на увесь день. Тоді, може, усі разом зробимо цудовне практикування для вочок. Правильно! Тільки у практикування повинна бути весела назва. Назовем його «Сова». Сова ганориться своїми великими вочками. Ми якраз крутили головою, як робить гэта сова. А тепер давайте поміргаємо вочками. Усі готові побути совянятками. Ми готові. Починаємо? Спочатку ми моцно заплющимо вочки і полічимо 1, 2, 3. А потім відкриємо їх і хутка поміргаємо. Усі запомнили практикування? Робимо його разом. Моцно заплющуємо вочки. 1, 2, 3. А потім хутка міргаємо. Скончили практикування. А мені сподобалося зараз бути маленьким совянятком. До речі, Лесик, пам'ятаєш, як ми ходили у гості до сови? Відомо. А я ще й познайомилися із другою цікавою птушкою. А мяне з ёй познайоміце? О, з задовольненням. Пропоную зараз поглядіти мультфільм, а я покуль пошукаю відеорепортаж з нашого подорожжя. Добра ідея. Гляді мультфільм. А зараз, як і обіцяли ми, познайомимо вас з двома цудовними птушками. До речі, яны люблять глядіти во усі очі. Те ж саме зараз зробимо і ми. Рай тоді ще і слухать во усі вуші. Так? І зробимо. Гэтыя птушкі вельмі ганорацца, што ў многім зусім не падобныя на іншых пярнатых. Знешне выглядаюць яны вельмі важна. Здаецца, што падысці да такіх асобаў няпроста. Але гэта толькі на першы погляд. На самой справе птушачкі вельмі сяброўскія. Итак, знайомцеся, ястрабіная сова. Гэта птушка-модніца. Яна любіць сесці высока-высока і назіраць за ўсімі, хто набліжаецца. Калі хтосьці будзе глядзець і пры гэтым не стане захапляцца яе знешнім выглядам, сова паглядзіць вельмі строга. Ды так, што некаторым прыйдзецца хуценька адбягаць як мага далей. А потым абавязкова папрасіць прабачэння. Але на самой справе ястрабіная сова добрая. Яна проста цудоўная актрыса. Роля строгай снежнай каралевы яе любімая. Як вы лічыце, ястрабіная сова птушка пералётная ці зімуючая? А вось на самой справе яна не тая і не другая. Кажаце, не можа такога быць? Яшчэ як можа. Гэта сова любіць доўгі час жыць на адным месцы. Яна не баіцца ні маразоў, калі побач дастаткова ежы. Яна не адлятае далёка. Але калі ежы становіцца мала, ястрабіная сова можа ў адзін момант сабрацца і паляцець далёка-далёка. Прычым гэта ніяк не звязана з сезонамі года. Сова можа адправіцца ў вырай і восенню, і зімой, і вясной. Ястрабіная сова майстар спецэфектаў. Яна сядзіць сабе, сядзіць на верхавіне дрэва, а потым незнарок быццам падае з яго. У гэты момант усе перажываюць, а саве весела. Ледзь не ударыўшыся аб зямлю, сова падхопліваецца і ляціць сабе далей. Жартаўніца, адным словам. Ляціць яна прыгожа, толькі вось даволі нізка і нядоўга. Ястрабіная сова сядзіць нерухома і пільна сочыць за дабычай. Як толькі заўважыць свой абед, адразу кідаецца на яго, хапае лапамі кручкамі і прыціскае сваім тулавам. Так што вырвацца з такіх кокцікаў немагчыма. Добра, што зайчаняты не яе любімая страва. Не будзем перашкаджаць гэтай прыгажуні паляваць, а пазнаёмім вас з яшчэ адной вельмі арыгінальнай птушачкай. Запамінайце імя.
Сыч дамавы. Гэта птушка цудоўна выканае ролю звычайнага дамавіка. А дамавікі, як вядома, сапраўдныя гаспадары. Яны сочаць за парадкам і утульнасцю дома. Вось і сычы любяць сяліцца каля дамоў, сярод камней, ці могуць вырыць сабе нару, ці проста пасяліцца на гарышчы. А некаторым тушкам нават дазваляюць жыць у пакоі. Вядуць яны сябе вельмі выхавана, як сапраўдныя хатнія гадаванцы. І вы не паверыце, яны нават мяўкаюць быццам кацяняткі. Сычы нікому не перашкаджаюць, могуць доўга-доўга сядзець у сваёй схованцы і назіраць за ўсім, што адбываецца. Але як толькі яны адчуюць голад, адразу адпраўляюцца на пошук ежы. І вось тут, як кажуць, яны могуць праглынуць слана. Ну, слана не слана, а мышак много могуць налавіць. Значыць, уяўляюць сябе сапраўднымі коцікамі. А яшчэ гэты коцік умее так паварочваць галаву, што цудоўна бачыць тое, што знаходзіцца за спінай. Мы змаглі вас здзівіць? Цяпер і у вас стане на 2 знаёмыя птушкі больш. Нагадаю іх імёны. Ястрабіная сава і дамавы сыч. Дзякуй за цудоўнае знаёмства. А зараз можам разам паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Давайте глядзець. Ранак цудоўны час, каб выпіць духмянага чаю і падумаць пра планы на дзень. А вы ведалі, што рэцэпт прыгатавання чаю атрымаўся незнарок? Гэта як незнарок? 2700 гадоў да нашай эры кітайскі імператор па імені Шэнь Нун захацеў адпачыць у цяньку пад дрэвам і выпіць гарачай вады. На ўсходзе ёсць традыцыя у спёку наталяць смагу менавіта гарачымі напоямі. А мы часцей ахалоджваемся чым-небудзь халодненькім. Ой, вадой з лёдам ці морожаным. Імператару прынеслі гарачую ваду, але пакуль кубачак стаяў на стале, у ваду трапіла некалькі лісточкаў з дрэва. А, з таго, пад якім і адпачываў Шэнь Нун? Менавіта так. Імператар захацеў пакаштаваць настой, што атрымаўся. І яму спадабалася? Не тое слова. Ён папрасіў спецыяльна заварыць лісце дрэва і прапанаваў усім прыбліжаным ацаніць новы смак. А, і я здагадваюся, што так атрымаўся знаёмы нам чай. Усё правільна. А дрэва, пад якім сядзеў кітайскі імператар на той момант, было дзікай раслінай і мела назву камелія кітайская. А зараз гэта таксама дзікая расліна. Зараз гэта ўжо культурная расліна, якую мы ведаем як чайны куст. І з яго лісточкаў мы робім любімы чай. Ой, чай мы п'ём і чорны, і зялёны, і нават белы. Значыць, кожны атрымаўся з розных відаў раслін? Назваў чаю мноства, але ўсе яны паходзяць з аднаго чайнага куста. Проста ўсё залежыць ад спосабу нарыхтоўкі і наступнай апрацоўкі. Сябры, а які чай вам больш падабаецца? Чорны ці зялёны? Я люблю зялёны. А мне больш чорны падабаецца. Дарэчы, напой, які мы называем чорным чаем, у Кітаі носіць назву чырвонага. А я ведаю, што ўжыванне чая мае лічэбны эфект. Асабліва, калі дадаць у яго лімон, мёд ці любімае варэнне. З гістарычных крыніц вядома, што англічане заўважылі яшчэ адну асаблівасць чайнага лісця. Гэта якую? Калі пацерці скуру халодным чайным настоем, гэта дапаможа адпужнуць камароў. Фантастыка! Такімі ўласцівасцямі чаю карысталіся англійскія падарожнікі, калі адпраўляліся на ўсход. Камароў у нашым пакойчыку няма, таму нікога адганяць не трэба. Лепш давайце запросім усіх на ранішні мультфільм. Давайце глядзець! Так хутка раніца праляцела. І надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня і цікавых адкрыццяў! І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку!